Христос уваскрос, сапраўды уваскрос. Аллилуйя! Умілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры. Гэтае пасланне радасці і надзеі гучыць сёння ў нашых святынях, у нашых дамах і ў сэрцах хрысціян ва ўсім свеце. Адзначаючы велікодныя святы, мы ўспамінаем найважнейшыя падзеі ў гісторыі чалавецтва. Езус Христос, Сын Божы, які з любові ўзяў на сябе цяжар чалавечых грахоў і памёр за нас на ганебным дрэве крыжа, уваскрос. У пасхальнай таямніцы Хрыста бясконцая Божая любоў атрымала поўную і канчатковую перамогу над сіламі зла, цемры і граху. Мы верым, што ўваскрасенне Хрыста мае панадчасавы характар, з'яўляецца заўсёды актуальным і датычыць кожнага з нас. Як кажа нам святы апостал Павел, калі ж мы памерлі з Хрыстом, то верым, што і жыць будзем з ім, ведаючы, што Христос, які ўваскрос, ужо не памірае, смерць ужо не мае над ім улады. Ці ж можа быць для нас большая радасць, чым усведамленне, што кожны дзень нашай зямной вандроўкі мы крочым не да пустаты і небыцця, а да паўнаты новага, сапраўднага жыцця, у якога не будзе канца. У гэтым зямным пілігрымаванні мы не пакінуты на саміх сябе. З намі заўсёды Езус Христос, уваскрослы збаўца, які сваёй боскай любоўю спадарожнічае нам на шляхах жыцця, асвятляе нас святлом свайго слова, асвячае сакраментальнай ласкай. Прыгожым і сімвалічным знакам з'яўляецца тое, што ў гэтым годзе мы святкуем Вялікдзень у адным дні з вернікамі праваслаўнай царквы. Няхай супольнае перажыванне пасхальнай радасці яшчэ больш уздальняе нас усіх да штодзённага адкрывання бясконцай любові Хрыста. Няхай уваскрослы Христос умацоўвае нашае сэрцы ў веры, надзеі і любові. Няхай адкрывае нас на дар міру, адзінства, прабачэння і паяднання. Хацеў бы скончыць гэтае віншаванне словамі святога айца Францішка з энцыклікі «Дилексит нос». Прашу Пана Езуса, каб з яго найсвяцейшага сэрца выйшлі для ўсіх нас струмені жывой вады, каб загаіць раны, якія мы сабе наносім, узмацніць нашу здольнасць да любові і служэння, пабуджаць нас вучыцца таму, каб разам імкнуцца да справядлівага, салідарнага і братэрскага свету. Гэта будзе працягвацца да таго часу, пакуль мы, шчасліва з'яднаныя, не ўсцешымся ў валадарстве нябесным. Там будзе ўваскрослы Христос, які прымірыць усе нашы адрозненні святлом, што нястомна сыходзіць з яго адкрытага сэрца. Няхай Езус уваскрослы будзе заўсёды благаслаўлёны. Памятаю пра вас, дарагія браты і сёстры, у маіх малітвах. Прашу аб малітве і жадаю вам з усяго сэрца радасных, велікодных святаў. Христос уваскрос, сапраўды уваскрос. Аллилуйя!